Вітаю. Відаць, ты наш новы сусед. Я Нікалас Озаранскі. Заві мяне Оз. Джиммі. Мы сустракаліся раней? Не. Дзіўна, ты здаешся такім знаёмым. Адкуль ты? Містер Джонс, куды несці гэта? Размова з наёмным забойцам. Тюльпан раскрыўся. Тудэскі вызвалены. Вызвалены. Задняя спальня на версі. Што ты казаў? Тюльпан Джиммі быў забойцам з банды Гогалака. Сексі. Софі, ён забіў 17 чалавек. Давай пракоцімся. Пракоцімся? Я дакладна не хачу паміраць. Прывыкай, бо ўсё адно памрэш. Рано ці позна. Тюльпан? Не, Я одна з ваших самых вялікіх фанатаў. Я сачу за вашай кар'ерай з дзяцінства. Прашу прабачэння. ды нічога. Гэта Сінтія. Жонка імі. Ты нядаўна ванітаваў? Хвіліну таму. Я хацеў пачысціць зубы. Я пачакаю. Добра. Мы сябры. Сябры не ўступаюць у сексуальныя адносіны з жонкамі адзін аднаго. Будзеш клікаць дапамогу? Ад гэтага будзе карысць? Не.